палітык уплывае на кожны крок у тваім жыцці, а культура ёсць фактычна кожным крокам твайго жыцця. Калі мы пачытаем трошку гісторыю, то будзе зразумела, што беларусы бунтавалі перманентна. Тут сфармулявалі нацыянальную ідэю, глядзіце, якая якая прыгожая, бярыце. Я скажу, знаеце што? А сфармулюйце нам, калі ласка, украінскую нацыянальную ідэю. На што яна сказаў? Мацюгацца можна? Да. Від'ебіце від нас. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і намацаваць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з нашай выдатнай госці, якая адмыслова для запісу праграмы прыехала з Баварыі. Вось літаральна з цягніка спусцілася да вас, так? Да, спусцілася з цягніка. Тым не менш, актывістка беларускага аб'яднання ў Нямецчыне разам, арт-менеджерка, сузаснавальніца беларускага фэсту Мінск Мігда у Мюнхене, супрацоўніца універсітэту Пасау Крысціна Дарапей. Добрый дзень, спадарня Крысціна. Прывітанне, рады, што нарэшце дабралася да вас. Ну і мы нарэшце рады, што атрымалася у нас сустрэцца. Крысціна, але ж я ведаю, што культурніцкай менеджеркай вы працавалі здаўна, то есть гэта не ваше там апошняга там года, 2-3 захаплення там далёка, ну, до 20-го года. Вы таксама гэтым займаліся. І ведаеце, мне не дае спакою одно пытанне, якое нам задалі з Александром Памідоровым падчас сустрэчы з беларусамі ў Штутгарце, той же самой Нямецчыне, вот адкуль вы до нас прыехалі, калі мы разважалі про тое, як у 20-м годзе падчас дваровых сустрэч беларусы адкрылі для сябе ўсё беларускае, пачынаючы з музыкі і літаратуры і працягваючы гісторыі, філасофіяй, тэатрам і ўсім астатнім, з захапленнем глядзелі, адкрывалі для сябе: вау, гэта ўсё наша, гэта ўсё ў нас, да ў нас усяго хапае. І калі я спытаўся: а дзе ж вы былі да гэтага? Ну що было побач з вами? Нам сказали: вы ціха нам гаварылі, мы не чулі вас. Скажите мне, калі ласка, ўсё ж таки культурная арт-менеджерка, культурніцкая менеджмент — это тое, што павінна, ну как бы так сказать, быць тым, я не ведаю, мегафоном, які гукі вось гэтай беларускай культуры даносіць да масавага слухача. Ваша вина? Не, канечне. Мы размаўлялі... То есть наша з Памідоровым, все, понятно. Ну, магчыма, часткова пра вашу сітуацыю не ведаю, але калі сур'ёзна, то мы размаўлялі даволі гучна і стваралі прадукты еўрапейскага ўзроўню, якія трансляваліся на ўсёй тэрыторыі Беларусі за яе межамі. Напрыклад, той же самы Белсад Music Live, на якім я працавала, гэта ж прадукт сусветнага ўзроўню, які было не сорамна паказваць ні ў Беларусі, ні замежным сябрам. Але пытанне тут такое: чуюць тыя, хто могуць пачуць. Гэта пытанне кадавання і дэкадавання. І тыя людзі, у якіх быў бэкграунд культурны, адукацыйны, якія прайшлі пэўны шлях трансфармацыі, самаўсведамлення і самаідэнтыфікацыі, яны былі гатовыя чуць такога кшталту інфармацыю. А вось людзі, якія па розных прычынах не дайшлі да пэўных культурніцкіх крыніц ці адукацыйных крыніц, яны карысталіся тым, што прапаноўвала масавая культура беларуская таго часу, а гэта была культура, якую вызначала палітыка русіфікацыі, якую праводзіла на той час чынныя ўрады. Вось, і выходзіць, што беларуская маргіналізавалася, то бок усё, што было па-беларуску, яно асацыявалася, з яго намагаліся зрабіць штосьці, што не адпавядае альбо нейкаму ўзроўню культурнаму, ці нейкаму ўзроўню адукацыйнаму, ці проста спісывалася нейкую дзіўную апазіцыю. Хаця што кепскага апазіцыі, гэта іншае пытанне. Вось, і адпаведна, калі ты жывеш у кантэксце, дзе беларуская гэта штосьці маргінальнае, з чым лепей не судакранацца, то ты не можаш дэкадаваць пасылы, якія мы рабілі
увесь той час. А ў 20-м годзе нарэшце здарыўся той зрук. Нарэшце стала зразумела, што нацыянальная культура гэта не штосьці, што уласціва толькі маленькай групе нейкіх маргіналаў, а гэта тое, што фактычна аб'ядноўвае і стварае нацыю. І як толькі вось гэты флёр маргінальнасці знік, раптам з'явілася вось гэта здольнасць дэкадаваць тое, што тебе кажуць. І стала раптам адкрыццём для многіх, што ў нас ёсць і філасофія, і музыка, і выяўленчае мастацтва, і кіно, і гэтага дастаткова, і гэта не з'ява апошніх 2-3 год, а гэта доўгая традыцыя. А можа быць, вось гэтае наше ўяўленне пра тое, што вот здарылася нейкае нешта, што дапамагло дэкадаваць, што там показала і гэтак далей, гэта нашае погляд на сітуацыю праз ружовыя акуляры. Як нам бы хацелася гэта бачыць і ўспрымаць? Можа, здарылася так вот, што цікавасць пэўная прачнулася на хвалі, можа быць, там узнёсласці тых пратэстаў, эмацыйнага вось такога как бы зацікаўлівання там ці там супадзення інтарэсаў, што гэта наша. А потым як не было да гэтага цікавасці, так і не, можа быць, і зараз яна знікла, таму што а гэта не супадзенне, гэта не то, што не маглі дэкадаваць, а можа быць, яно просто не патрэбна беларускаму так глыбіннаму народу. Патрэбна. Тут няма ніякіх пытанняў, то бок я да таго, што можа быць как бы беларусацэнтрычныя творцы, дзеячы ва ўсіх вось гэтых накірунках, там і музыка, і гісторыя, філасофія і ўсё астатняе, яны жывуць у сваім пухіры. Можа, у іх іншыя коды, іншыя ўвогуле там, я не знаю, храмасомы нейкія, якія не супадаюць з усім астатнім у звычайнага беларуса. Поэтому беларусы звычайныя і казалі: это вот ваше ўсё, говорите на нормальном языку, не приставайте ко мне вот с этими вот вашими, а у нас это все другое. Слухай, такое магчыма і было, але будзем шчырамі. На пратэстах сцяг быў бел-чырвона-белы, так? І вось гэтая маральная перамога беларускай мовы, яна на пратэстах таксама была вельмі добра маніфеставана. То бок часткова людзі выказваліся па-беларуску на пратэстах і пасля іх, так? І у прынцыпе ўжо не ўзнікала пытанняў, а ці трэба размаўляць па-беларуску, ці трэба штосьці ствараць па-беларуску. То бок нават расійскамоўныя беларусы прызнавалі факт таго, што беларуская мова мае граць цэнтральную ролю ў разбудове беларускай нацыі. Вось, тое, што адбываецца зараз, асабліва пагаварыць па-беларуску на вуліцы зараз у Менску, гэта даволі рызыкоўная акцыя. І я не стала б заклікаць нікога гэта зараз рабіць. То бок, што адбываецца... Это мы так лічым, а нам зараз прыляціць, што вы калі апошні раз у Мінску былі? Это хорошее пытанне, так. Але мы ж не адрэзаны ў нуль ад беларускай рэчаіснасці, так? У нас ёсць кантакты з людзьмі, якія там засталіся, і як бы, канешне, мы не бачым гэта на свае вочы, але паўтарымся, не па сваёй правіне і не па сваёй волі мы гэтага не бачым. У нас просто няма іншага выхаду. Але кантакты ўсё роўна не абрублены. І тое, што адбываецца ў краіне, так ці інакш, да нас даходзіць, і мы пра гэта ведаем. І адпаведна тое, што зараз у Беларусі няма вось гэтага культурніцкага рэнесансу, можна даволі лёгка патлумачыць тым, што гэта рэпрэсіўная машына, гэта краіна, у якой бесперапынна адбываюцца рэпрэсіі ўжо 6-й год фактычна, так? І тое, што людзі не наважаюць сябе на небяспеку, гэта базавая патрэба, гэта базавыя правіла выжывання, і тут, канешне, нацыянальна адыходзіць трошку на другі план. Але гэта не значыць, што няма вось гэтага глыбокага ўсведамлення таго, што ёсць правільным, што ёсць справядлівым і што мусіць адбыцца, калі ўмовы стануць спрыяльнымі. І вось у гэтым плане якраз-такі мы, тыя беглыя, якія не могуць трапіць у Беларусь, вось якраз-такі наша задача цяпер працягваць ствараць гэтыя прадукты культурніцкія для таго, каб гэта спрыяла захаванню вось гэтага ўздыму беларускасці, які адбыўся ў 20-е гады. У 20-м годзе. Хрысціна, давай вернемся ўсё ж таки да 20-го года, вось, і пачынаючы з тваёй узгадкі, ты прыгадала адразу з гонарам сваю працу на праекце Белсат Music Live. І гэта сапраўды шыкоўны праект, пачынаючы ад якасці, здымак і ўсяго астатняга, і тых гасцей, якія там запрашаліся, як ты кажаш, еўрапейскага ўзроўню как бы прадукт. Пагаджуся, але наколькі я ведаю, адна з прычынаў как бы закрыцця гэтага праекта была малая колькасць праглядаў. А малую прагляды даюць хто? Шараговыя беларусы.
І мы ізноўку вяртаемся до того, вот мы маем сітуацыю до 2020 года. Я зараз да цябе звяртаюся менавіта як да арт-менеджеркі. І здавалася б, даюць класны і такого еўрапейскага ўзроўню прадукт нашыя творцы. Пачынаючы ад музыкаў, калі там едуць тыя ж самыя музыкі, іх успрымаюць выдатна ў Еўропе. Ну, возьмем розныя, там Рэлікт той же самы, Вольскага того ж самага, там Палац, там іншыя гурты, ну это вот так, я бяру такія самыя вядомыя. У Беларусі не. Прыязджаюць і беларусы такі: а, ну да, ну наше, понятно. Вот. Бярэш там кіно, таксама пэўныя праекты ёсць. Ну, што не возьми, дзесьці там можа быць цікава і ўсё, а беларусам неяк вот как бы не патрэбна. Можа быть, все ж таки, вот у чым прычына? Я не могу зразумець. Вот ты можешь дать адказ? Я разумею, там вот, ну, мне баліць пра вось гэтае несупадзенне кодаў, гэта прыгожыя так аповеды. А я вот все-таки думаю, можа быть, не знайшлі падыхода, не знайшлі нейкага такога падачы, каб закранула беларусаў. Ну, у твоім пытанні было некалькі частак, пачнем, напэўна, з першага пра Белсат Music Live і чаму ён зачыніўся. Я не пайшла, а я на той момант думала, што прыпыніла часова працу на Белсат Music Live на моманце, калі ён быў вось на сваім піку ўздыме папулярнасці і усе былі ім вельмі задаволеныя. І зачынілі яго толькі ў 2020 годзе, і мне здаецца, прычынай было не тое, што ў яго было мала прагляду, бо прагляду было дастаткова, а прычынай было тое, што рэдакцыі на той момант падалося, што палітычная павестка грае на дадзены момант набагата большую ролю і больш важную ролю, чым павестка культурная. Гэта, канечне, абсалютна не так. Гэта была вялікая памылка, на мой погляд, таму што культура ніколі не бывае па-за палітыкай. Культура — гэта частка самаўсведамлення, культура — гэта частка паўсядзённага жыцця, роўна як і палітыка. Палітыка ўплывае на кожны крок у тваім жыцці, а культура ёсць фактычна кожным крокам твайго жыцця. Таму выключаць культуру з палітычнага кантэксту было глупствам, насамрэч рэчы, але ну так ужо яны тады вырашылі. Мяне на той момант там ужо не было, таму я ўсіх унутраных гэтых разборак не ведаю. А вось на тэму таго, чаму за мяжой некаторыя беларускія праекты малі большы поспех, чым у Беларусі, складанае пытанне. У мяне няма адназначнага адказу, таму што мне здаецца, гэта вельмі такое шматфактарнае пытанне, і гэтым трэба займацца насамрэч даследнікам. Але я магу зрабіць некалькі прыпушчэнняў. Пра гэта я шмат думала, і пра гэта мне таксама шмат балела, таму што калі ты інвестуеш вельмі вялікую колькасць свайго жыцця ў стварэнне прадукту і пасля разумееш, што тая колькасць увагі, якую гэтыя прадукты мелі заслужыць, яны не атрымоўваюць, то у цябе адбываецца пэўная фрустрацыя. І мы мусім вернуцца ментальна ў сярэдзіну 10-х гадоў. Таму што тое, што адбываецца зараз, і тое, як мы адчуваем сябе зараз, праз 5 год рэпрэсій і праз 3 гады вайны, гэта зусім не тое самае, як мы сябе адчувалі ў сярэдзіне 10-х. У сярэдзіне 10-х адбывалася такая сфальсіфікаваная, зімітаваная лібералізацыя, нават чырвона-белыя сцягі на Дзень волі у нас былі ў Менску, і здавалася, вау, нарэшце мы пачалі неяк больш-менш вольна рухацца ў гэтай прасторы. Так, чорныя спісы былі, але яны былі нейкія адзінкавыя, і рэпрэсіі былі супраць палітычных апанентаў, але яны былі адзінкавыя. Гэта не выглядала так масыўна. І, адпаведна, агулам ставалася пачуццё вось гэтай лёгкай лібералізацыі з аднаго боку, і з іншага боку, на жаль, мы мусім пагаварыць пра нашага ўсходняга суседа, які на той момант рабіў прыблізна тое самае. Там адбывалася таксама лёгкая такая лібералізацыя грамадскага жыцця, і яны рабілі выгляд, што яны трошку схавалі свае імперскія зубы і рабілі выгляд, што вось мы такія адкрытыя, умоўна скажем. І будзем шчырымі, у іх больш рэсурсаў, так? У іх большая машына, якая можа прадукаваць нейкія культурніцкія прапановы. І, адпаведна, на гэтым фоне праз тое, што расійскае тэлебачанне ў нас было, праз тое, што яны мелі непасрэдны ўплыў на нас, праз тое, што большасць беларусаў іхнюю мову разумеюць, то стваралася гэтае адчуванне, што там яно трошку лепшае, чым тут. Так? І праз тое, што там была лібералізацыя, у нас была псевдалібералізацыя, не адбывалася таксама вось гэтага адтаргнення, якое адбываецца цяпер, калі мы чуем пра штосьці расійскае. І, адпаведна, часткова я сабе тлумачу гэта менавіта тым, што з аднаго боку у нас не было вось гэтага жорсткага адмаўлення ўсяго расійскага праз тое, што мы ведаем цяпер.
Плюс у іх была набагата большая машына па стварэнні контенту, чым у нас, і адпаведна большасцю людзей было прасцей абіраць контент, які створаны там, чым контент, які быў створаны тут. Зноў жа, гэта былі не ўсе людзі. Былі людзі, якія прайшлі пэўны шлях самарэфлексіі, рэфлексіі ўласнай гісторыі, культуры, і яны свядома абіралі тое, што абіралі. І калі да іх даходзіла, што ёсць чаго выбіраць, таму што вось прадукты яны ў вас на стале прапанаваны і ляжаць і створаныя намі, то яны, канечне, абіралі сваё. Але вось адно з тлумачэнняў вось той сітуацыі ў сярэдніх дзесятых у мяне такое. Я не ведаю, ці яно тебе задавальняе. Не, ну насамрэч яно как бы ўсё пачалося значна раней, таму што, скажем так, я прыгадываю тыя канцэрты, якія рабіліся open-air, там умоўна кажучы, якія рабіліся там у 90-х, сярэдзіне 90-х, там, скажем так, і бліжэй да канца 90-х, яны збіралі вялізную колькасць людзей на чыста беларускія групы. Десяткі тысяч прыходзілі там на канцэрты, і ўсё это было, а калі Лукашенко зразумеў, што гэтыя людзі, музыкі, творцы яго не падтрымліваюць, а выступаюць супраць яго, былі першыя чорныя спісы, цалкам абрублены доступ да тэлебачання, якое б яно не было БТшнае, да радыё, то есть беларуская культура, музыка знікла цалкам з інфармацыйнай прасторы. А месца пустым не бывае, як кажуць. Так, і да таго ж яшчэ варта падумаць пра зрух пакаленняў. Таму што тыя людзі, якія хадзілі на канцэрты ў 90-е, гэта не тыя самыя людзі, якія хадзілі на канцэрты, калі там я ў 10-х іх арганізоўвала. І адпаведна, той бэкграунд, які мелі людзі ў 90-е, гэта не роўна тое самае, як у людзей, якія выраслі фактычна ўжо пры лукашэнкаўскім рэжыме, хадзілі ў лукашэнкаўскую школу і вучыліся па гэтых падручніках. І гэта па-першае, па-другое, развіццё інтэрнэту і стрымінгавых платформаў, так? То бок у 90-е, я так падазраю, я не ведаю, але у мяне ёсць такое прыпушчэнне, што там былі касеты, так, там былі, магчыма, калісьці пазней CD-дыскі, і як бы хадзіць на канцэрты гэта была адна з вельмі прыемных і якасных магчымасцяў пачуць музыку нажыва, даведацца пра штосьці новае і гэтак далей. У сярэдзіне 10-х не было патрэбы хадзіць на канцэрт, каб даведацца пра штосьці новае, таму што ўсё гэтае новае было на стрымінгах. І адпаведна, як бы ты ўсё глыбей паныраў у свой бабл, які фармаваўся фактычна ў інтэрнэце, і вось гэтыя салянкі так званыя, яны даволі хутка перасталі працаваць. То бок першы мой канцэрт быў у 2014-м, тады яшчэ як бы вось калі ты запрашаеш галоўны гурт, і да яго там яшчэ 2 сатэліта, гэта яшчэ хоць неяк спрацоўвала. Ужо там у 17-18 годзе, калі у цябе 2 гурты на сцэне, гэта ўжо было складаней. Таму так. Генерацыі і інтэрнэт таксама, напэўна, ўплывалі на тое, як успрымалася лакальная культура ў Беларусі. Але вось глядзім, давай паглядзім на іншыя краіны, ну, невялікія па памерах, умоўна там, скажем, у параўнанні з суседзямі. Я глядзеў там, скажем, на тую ж самую, пачынаючы ад краінаў Балтыі, там Літва, Латвія, Эстонія, працягваючы там, я не ведаю, Чэхіяй, Сербіяй, Славакіяй, там Македоніяй. Безумоўна, яны ўсе слухаюць там сусветных зорак, там, умоўна кажучы, там не будзем пералічваць, але у іх ва ўсіх на іх узроўні мы іх не ведаем, але іх ведаюць добра у сябе ў краіне. І мясцовыя там рокеры, там поп, там ці іншыя зоркі, гэта для іх іх гонар. Вось яны у іх ёсць, а ў нас? От чаму у нас гэтага фактычна няма? Ну як няма, ёсць. Ну хто, Саладуха? Ах, ну той же самы Вольскі. Для ўсяго, для беларусаў гэта как бы знакавая фігура. Пасля 20-го году адназначна. Якую песню гарнапанілі ў дварах і на маршах? Ну, іншае пытанне, што як бы Вольскі гэта вось той джокер, з якога я заходжу, а пасля я такая, далі робіцца трошку складаней. Глядзі, беларускую культуру і нацыю намагаецца знішчыць ужо 700, 800, 900, ну так, уже выходзіць, што 3,5-4 стагоддзя намагаецца знішчыць вялікая імперыя. Так? І, адпаведна, праз тое, што мовы ў пэўным сэнсе ўсё ж такі падобныя, так? Корань
не корань адзін, як гэта пэўны такі базавыя славянскія словы падобныя, то у нас у культурным полі даводзіцца рабіць нібыта падвойную працу. Не толькі прамоцыя самого прадукту, але яшчэ пры гэтым змаганне з імперскім наратывам, які навязваецца апошнія 300-400 гадоў. І вось мне здаецца, у гэтым вялікая праблема у беларускім культурным полі была, прынамсі, да 20-х гадоў, што даводзілася змагацца нібыта на два фронты, як бы змагацца з гэтай імперскай пачварай, якая проста як бы фантомна прысутнічае паўсюль, проста таму, што як бы яны 400 там, ладно, давай будем 300 казаць, да? Што 300 год актыўна працуюць на тое, каб знішчыць беларускую культуру, каб знішчыць украінскую культуру. З балтамі атрымалася трошку горш, таму што, на шчасце вялікае для балту, іхняя мова не такая падобная да славянскіх. Так? Таму я не зусім песімістычна гляджу на гэтую сітуацыю, таму што калі цябе намагаюцца знішчыць усімі магчымымі сродкамі 300 гадоў запар, а у цябе ўсё роўна нараджаюцца творцы, якія ствараюць, і гэтыя творы знаходзяць сваіх слухачоў і слухачак, то гэта ўжо сведчанне таго, наколькі культура магутная і моцная. Таму як бы так, у нас не настолькі добра даходзіць прадукт вось праз гэты фільтр да канечнага спажыўца. Але тое, што ствараецца і даходзіць, для мяне гэта ўжо азнака таго, наколькі культура вітальная, беларуская. Ну, давай мы да тэмы культуры, але больш, можа быць, у сучаснасці і ў будучыні, што нас можа чакаць, і мы пагаворым трошку пазней. Я хацеў бы вярнуцца да пачатку тваёй беларускай гісторыі. А ўвогуле, адкуль у цябе гэта з'явілася, цікавасць да ўсяго беларускага? Ось я так разумею, калі 14-й першы канцэрт, там где-то там 10-й, там вот што стала так штуршком, нагодай, прычынай, што тебе падштурхнула на гэтую склізкую сцяжынку беларускасці увогуле? Ну, як табе сказаць, напэўна, базавыя веданні гісторыі і агульнае пачуццё справядлівасці ці несправядлівасці, нават так скажам. То бок мне пашчасціла у свае 15 год трапіць у ліцэй БДУ. А ліцэй БДУ гэта было такое аб'яднанне людзей з усёй рэспублікі, якія былі альбо пераможцамі рэпубліканскіх алімпіяд, альбо людзі, якія паступалі па шалёным конкурсе. Адпаведна, калі ты трапляеш у асяроддзе людзей, якія вельмі здольныя, вельмі разумныя і вельмі адкрытыя да ведаў, там адбываюцца незвычайныя і чароўныя рэчы. Да таго ж склад выкладчыцы і выкладчыкі у ліцэі былі вельмі асаблівыя і якраз такі спрыялі таму, каб ты вольна думала і вольна выказвалася і фармулявала сваё ўласнае меркаванне. То бок мне пашчасціла трапіць у асяроддзе людзей, якія здольныя думаць і аналізаваць. І для таго, каб паступаць на журфак, мне трэба было здаваць цэнтралізаванае тэставанне па гісторыі Беларусі. І, адпаведна, калі ты там за 1 год праходзіш усю гісторыю ад каменнага стагоддзя да цяперашняга часу, і проста у цябе перад вачыма раскрываецца канцінуум беларускай гісторыі, ты раптам разумееш, а якой халеры твой род увогуле ўсё яшчэ вымаўляе расійскія словы. Столькі людзей загінула на шыбеніцах, загінула ў палях, у лясах, столькі было расстраляны, столькі кніжак было спалены для таго, каб ты зараз размаўляла па-расейску. І вось у маіх, выходзіць, што там ціні гадах, так, у маі там 16-17, калі я гэта ўсё проста усвядоміла, якая несправядлівасць учынялася з Беларусю, з беларускім народам і з беларускую культуру цягам стагоддзяў, для мяне не засталося ніводнага іншага выбару. Таму што найменшае, што я магу зрабіць на знак пашаны да гэтых людзей, якія паклалі жыцці на тое, каб Беларусь жыла і на тое, каб беларуская культура жыла, гэта было размаўляць па-беларуску штодня. І фактычна так білінгвам быць я пачала дзесь у 15, і адпаведна у 17 я цалкам перайшла на беларускую мову, і з тых часоў з усімі беларускамі і беларусамі я размаўляю па-беларуску. Ну і адпаведна, калі у цябе з'яўляецца разуменне таго, як наша гісторыя развівалася, ты пачынаеш вельмі добра бачыць пэўныя тэндэнцыі, якія адбываюцца ў рэчаіснасці ў дні сённяшнім. І такім чынам даволі хутка я прыйшла да музыкі беларускай, да літаратуры беларускай. Далі, калі мне было
Я была вельмі малада, мне было 19, я пазнаёмілася з Сергеем Будкіным, мы пачалі разам працаваць на Тузін FM, і ўсё, назад дарогі не было. Тады мне раптам стала зразумела, наколькі велічэзны і наколькі багаты і разнастайны ёсць гэты беларускі космас. І ўсё. Цяпер я намагаюся ўсіх іншых у гэты космас зацягнуць, таму што калі ты тут апінаешся, то назад дарогі ўжо няма. Слухай, давай вот калі ты мяне закранули вельмі твае словы про тое, калі ты паглядзела, колькі людзей загінула, аддалі свае там жыцці, лёсы, здароўе там і ўсё астатняе за Беларусь, за беларускасць і гэтак далей, ну, ставім шматкроп'е. І я просто заўсёды как бы думаў і здзіўляўся, і было такое адчуванне, што а чаму у нас у беларусаў такі кароткі пантэон герояў? Ну вот калі просто спытацца, каго вы з беларускіх сапраўдных герояў, таких вот, ну, герояў, которые там шашку наголо і вот все такое там за Беларусь можете назваць. Кожны адразу сходу скажа Кастусь Каліновскі. Потым хтосьці падумаўшы прыгадае Касцюшку. Яшчэ падумаўшы, но ўжо значна меншая колькасць, ну я не ведаю там Балахович? Да не, ну можа быть прыгадаюць там каго-небудзь з князёў там, можа быть там прыгадаюць бітву пад Оршай і ўсё. Сапраўды так. То есть вот калі паглядзець на іншыя народы, там у кожным стагоддзі там там ну не десяткамі, ну хай там 2, 3, 4 нейкіх такіх герояў, а у нас на ўсю гісторыю нейкі 1, 2, 3 максімум. Ну ты ж сам ведаеш адказ на гэта пытанне. Не, так вот чаму так? Іх сапраўды не было, ці годных вартых застацца ў гісторыі не было, ці чаму так? Ну ты ведаеш адказ на гэтае пытанне, іх было, іх былі сотні і тысячы, і іхнія імёны захаваліся і вядомыя. Пытанне ў тым, што гэта ўсё мусіць вывучацца на уроках па гісторыі Беларусі. І урок па гісторыі Беларусі мусіць быць там не один раз на тыдзень, не дай Боже, яшчэ і на расійскай мове, гэта ўвогуле. Так? Але гэта мусіць выкладацца ў школах рэгулярна і з разуменнем таго, што выкладаецца. А гэта часткова задача дзяржавы. То бок адукацыя гэта задача дзяржавы, а праз тое, што ў нас дзяржава была не беларусацэнтрычная апошнія 30 гадоў, то на гэта акцэнт не рабіўся. Хаця у школьных падручніках, прынамсі узора 10-х, па якіх я вучылася, усё было ў сярэдзіне. Яно было без ацэнак, без нейкіх тлумачэнняў таго, што гэта значыла для беларускай нацыі. Але ўсё было. І калі ты ўжо ў больш-менш дарослым узросце чытаеш нават сухія факты, ты ўсё разумееш. Але мой адказ у тым, што гэта мусіць быць на ўзроўні адукацыі з дзяцінства некалькі пакаленняў запар. І гэта мусіць таксама адбывацца не толькі на ўзроўні нейкіх недзяржаўных, некамерцыйных ініцыятыў, якія вось хочуць паказаць, што ж у нас у Беларусі адбывалася і колькі у нас ёсць герояў і гераінь, але на ўзроўні дзяржаўным. У нас вось гэтых інстытуцыйных падтрымак, інстытуцыйных праектах па падтрымцы нацыянальнай памяці іх проста не было. І, адпаведна, калі ты не цікавішся спецыяльна чымсьці з сферы культуры, сферы гісторыі, то ты, магчыма, не будзеш ведаць усяго, што сапраўды адбывалася. Але кніжкі Арлова, напрыклад, у шыкоўнай якасці, вельмі добра напісаны. Вось іх прачытаць ужо свет не будзе іншым. Таму, на мой погляд, гэта проста пытанне данашэння інфармацыі і адукацыі. І гэта мусіць быць задачай дзяржавы, якая 30 гадоў сваю задачу не выконвала. Может быть, наадварот, яна сваю задачу бачыла ў іншым. Ну, вось тую задачу, якая яна сама сабе ставіла, яна, канешне, выконвала, так? То бок беларускамоўных школ колькі засталося ў Менску? Нават калі я вучылася, здаецца, была толькі адна гімназія беларускамоўная. Да, 23. Вось. Асабіста мне пашчасціла ў тым, што як бы ў ліцэі было двухмоўнае навучанне. У нас, сапраўды, геаграфія была па-беларуску, астраномія была па-беларуску. Такі досыць нетыповыя навукі для выкладання іх па-беларуску ў беларускай школе. І на журфаку, дзе я вучылася, таксама былі дацэнткі і дацэнты, якія выкладалі па-беларуску дысцыпліны, якія былі не звязаны з беларускай мовай ці беларускай літаратурай наўпросткі. Але
мой шлях больш адукацыйны шлях больш выключэння чым правіла, Таму што калі ты вучышся умоўна скажем нейкім другім ліцэі ў Менску на фізмаці пасля ідзеш на фізфак, то верагоднасць таго што ты сваю дыпломную ці магістрскую працу абароніш па-беларуску, яна канешне ніжэйшая, хаця і такія прыклады бывалі. Таму героі ёсць, вяртаючыся да твайго пытання, і іх тысячы, і іхнія імёны запісаныя. Трэба толькі разгарнуць кніжку і пра іх пачытаць. Можа быць, таму што мы іх не ведаем, не дала нам адукацыя, веды пра гэтых людзей, там і ўсё астатняе, ідэалогія ў краіне другая. У беларусаў і няма такого гонару за сябе і за сваю нацыю. Маўляў, ну так а хто мы такія? Во нешта там пачытаеш класікаў літаратуры, нешта вот усё у лапцях некуды па балоце, праз гады, праз стагоддзя пруць гэтыя беларусы сваю крыўду і ўсё. Мне здаецца, складанне праграмы па беларускай літаратуры гэта было таксама часткай дзяржаўнай прапаганды, дзяржаўнай працы па знішчэнні менавіта цікавасці да беларушчыны. Таму што ад таго, што ты ўкладаеш у школьную праграму, залежыць таксама і твая карціна свету беларускага, карціна беларуса ў гісторыі і гэтак далей. І адпаведна вось гэтая гаротнасць, гэтыя няшчасныя сяляне ў лапцях, мяне гэта таксама вельмі здашняла, таму што ў нас ёсць шмат іншай літаратуры з абсалютна рознымі акцэнтамі і перспектывамі. І тое, што яе не было ці няма ў беларускай школьнай праграме, гэта, канешне, таксама частка прапаганды. Вось, а ў чым было пытанне твоё? Нагадай. Ну, што вот гонару няма за сваю нацыю, таму што, как бы, паглядзіш, а няма асоба чым ганарыцца. Ну, мне здаецца, гонар за нацыю ёсць, прынамсі, з 20-го году пачынаючы, я памятаю, вельмі шмат было выказванняў простых людзей на вуліцы, якія казалі пра тое, што вось яны сябе усведамляюць беларусамі і што яны ганарацца тым, якая гэта нацыя еўрапейская, якая гэта нацыя такая не моцная, але як гэта сказаць, якая наколькі яна еўрапейская, наколькі яна мадэрновая, наколькі яна добра ўпісаная вось у гэты кантэкст іншых нацый. Ну, гэта ўжо можа быць асобныя, асоба прасунутыя, табе так казалі, а звычайныя людзі казалі, мы пачалі ганарыцца беларусамі як нацыяй, таму што яны ўпершыню паднялі галаву і гучна сказалі не і выказалі сваё слово. Ну, не ўпершыню ж. То бок, калі мы пачытаем трошку гісторыю, то будзе зразумела, што далёка не ўпершыню, што беларусы бунтавалі перманентна, проста праз тое, што нашыя супраціўнікі былі там у 10-20 разоў большыя і мацнейшыя за нас, яны часта прайгравалі. Аднак беларусы не апускалі рук ніколі. Заўжды быў супраціў у розных формах. У актыўным, узброеным чыне, у культурніцкай барацьбе, у партызанскай барацьбе, у гэтай схаванай дулі ў кішэні, так, але беларусы казалі, не, мы не згодныя даволі часта і ў розных формах. Іншае пытанне, ці вядома нам пра гэта? Ці вось гэтая гістарычная адукацыя, якая мусіць адбывацца дзіцячага садочка некалькі пакаленняў, адбывалася. І вось у гэтым, магчыма, ёсць праблема, што як бы многія людзі мусілі гэта шукаць як бы дадаткова, як на гэтых занятках факультатыўных пасля школы, так, разгортаваць гэтыя кніжкі і шукаць там інфармацыю і даваць гэту інфармацыю сваім дзецям. Глядзі, неяк разважаючы пра лёс Кастуся Каліноўскага, я пачуў такую думку, што дарэмна яны тады ўзнялі гэтае паўстанне і пайшлі супраць імперыі. Ім трэба было не брацца за зброю, а займацца адукацыяй, прасоўваць культурніцкі вот гэтыя там наратывы, адукоўваць народ і как бы так свядомасць яго абуджаць. І асабісты лёс Каліноўскага склаўся па-іншаму, ажаніўся б ён гэты са сваёй гэтай вось дзяўчынай, якой лісты такія пяшчотныя пісаў, і зажыў бы нармальна. І вялізная колькасць нацыянальна арыентаваных дзеячоў таго часу не загінулі б, не былі б сасланыя ў Сібір, не перайшлі б на бок Польшчы, а заставаліся б у беларускім полі. І, працягваючы традыцыю, я тое ж самае чую наконт 20-го года, што калі б не было вось гэтага паўстання, назовем гэта так, ці рэвалюцыі, там, ці мірнага пратэсту, але вось гэтага канкрэтнага выказвання супраць Лукашэнкі, то мы б спакойна працягвалі паступова
эту мягкую лібералізацыю, беларусізацыю, якая у нас нібыта там была там в 18-м, 19-м годзе, у 17-м, магчыма, там і гэтак далей. Што вось паступова вот менялі бы Лукашенку, менялі бы вот яго рэжым, рабілі б яго больш беларусізаваным і беларусаў зацягвалі б паступова. Артур Клінаў напісаў, вот вярнуцца бы зараз у 19-й год. Можа быць, да? Олег Латышонак, дарэчы, таксама сказаў, што паспяшаліся. Я вельмі не люблю размаўляць пра гісторыю ва ўмоўным ладзе, таму што тое, што адбылося, пункт. Гэтага не змяніць, і мы не ведаем, але мы гаворым зараз пра страчаныя магчымасці. І мы нават не ведаем, ці гэтыя магчымасці былі страчаны, таму што, на мой погляд, 20-й год зрабіў вельмі важную справу. Ён разбурыў вось гэтае ўяўленне пра кансэнсус у грамадстве. Таму што у 10-м годзе у нас яшчэ былі пратэсты, так? У 15-м годзе, спалохаўшыся таго, што Расія можа адцапаць кавалак ад нашай рэспублікі, таксама, як яна адцапала яго ад Украіны, пратэсту фактычна не было. І існаваў нейкі кансэнсус, што ёсць вось гэтая невялічкая частка прагрэсіўнага грамадства, якая супраць. А ўсім астатнім і так ок. І вось 20-й год паказаў, што насамрэч не. Што гэта таксама была частка дыскурсу, які быў выгадны ўладам, паказваць, што людзям нібыта окей, што яны задаволеныя вось тым статусам кво, які існуе, і тое, што ты хочаш штосьці змяняць, нічога не значыць, таму што цябе ніхто не падтрымае. Толькі вось гэтыя твае 3 вар'яты свядомыя, а ўсе астатнія будуць не з табою. І 20-й год разбурыў гэты кансэнсус. 20-й год паказаў, што колькі там было? 97%. Так? З табою згодныя. Астапенне зараз можа, конечно, паспрачацца з тобой. Будзем выкарыстоўваць гэтую прыгожую лічбу, якая стала сімвалічнай, але што абсалютная большасць людзей не згодныя з тым, што адбываецца ў краіне. Яны не згодныя паміж сабою па розных іншых пытаннях. Але вось гэтая агульная згода пра тое, што Беларусь мусіць быць вольнай і дэмакратычнай, вось гэтая агульная згода, яна стала зразумелай. І ўсе агульныя толькі ў 20-м годзе. Калі раптам мільёны выйшлі на вуліцу, зразумелі, што вау, а я выходзіць, што не адзін, не адна, і хутчэй за ўсё так было заўсёды. Просто мы не думалі, што ў такіх колькасцях магчымае выражэнне нязгоды, выяўленне нязгоды. Таму, на мой погляд, 20-й год адыграў вось гэтую ролю, паказаўшы, што ты не адзін, ты не адна, і большасць людзей бачыць свет таксама, як і ты. Прынамсі ў пытаннях дэмакратыі, правоў чалавека, еўрапейскага курсу і гэтак далей. Таму не было б 20-го году, быў бы гэты кансэнсус надалей. І было б, канечне, складаней. Дарэчы, калі мы записывалі вось гэтыя размовы, якія ўвайшлі ў другую кніжку «Нацыянальная ідэя на маршы», і абмяркоўвалі, гэта кніга пісалася, праграмы пісаліся там другая палова 20-21 год, і я задаваў пытанні пра тое, як змяніў 20-й год у культурніцкім плане цікавасці да свайго, да беларускае грамадства, усе казалі, што гэтая цікавасць, якая прачнулася ў беларусаў да свайго беларускага усяго, яно, гэтыя змены ўжо немагчыма нейкім чынам адмяніць, не запхнуць пасту назад у цюбік, умоўна кажучы. А ці сапраўды гэта так? Ці не падаецца табе, што вось гэтая наша вера ў нязменнасць гэтых працэсаў, якія зрушыў 20-й год, яна такая ўсё ж такі вера ў недасяжная, таму што рэпрэсіямі цягам 4 гадоў, больш за 4 гады атрымалася, відаць, все ж такі і цікавасць збіць, і адмоўнае стаўленне да ўсяго гэтага беларускага дзесьці стварыць. Я не думаю, што стварылася адмоўнае стаўленне да беларускага, але стварыўся ў межах Беларусі ў кожным разе страх паказваць сваю зацікаўленасць беларускім наратывам, і гэта зразумела, бо ўсё беларускае супраць стаіць фактычна дыктатарскаму. Хоць гэтыя словы не ёсць натуральнымі сінонімамі, але ў нашым канкрэтным кантэксце беларуска-арыентаваныя раўно дэмакратычныя. Вось так уже склалася. Мне здаецца, для генерацыі, для пакаленняў, якія бралі ўдзел у пратэсце, пасту назад у цюбік ужо не запхнуць. То бок яны бачылі, што адбылося, яны бачылі колькасць людзей, яны бачылі моц рэпрэсій, якія адбыліся пасля, яны бачылі вайну, якая адбылася пасля паразкі нашай рэвалюцыі. І, адпаведна, для іх нічога не будзе як раней. Іншае пытанне, колькі яшчэ пратрымаецца рэжым у Беларусі.
Таму што я вырасла цалкам пры Лукашэнку. Так? І можа быць чыста гіпатэтычна так, што вырасце пакаленне пасля 20-го году, якое як бы штосьці чула пра яго, але напэўна трошку шэптам, таму што гучна пра гэта размаўляць нельга. І вось калі самы песімістычны сцэнарый адбудзецца і сапраўды вырасце пакаленне, якое вырасла ўжо ў рэпрэсіўнай краіне без зымітаванай лібералізацыі, то гэта, канечне, будзе зусім іншае пакаленне. Але я хачу быць аптымісткай, я хачу верыць у тое, што гэтае пакаленне максімум у дзіцячы садок сходзіць, а ўжо ў школу яно пойдзе ў вольнай Беларусі. Дарэчы, а беларусам патрэбная нацыянальная ідэя? Яна ў іх ужо ёсць, і ёсць даўно. І мне здаецца, гэта ўжо многія твае госці казалі. Гэта жыве Беларусь, Беларусь мусіць жыць у кожным тваім кроку, у кожным тваім здыху, ва ўсім, што ты робіш. Калі ты жывеш, жыве Беларусь, і ты можаш жыць Беларусю. Вось так. Прыгожыя словы. Слухай, мне заўсёды было цікава, мне чамусьці здавалася, асабліва калі я толькі пачаў над гэтай праграмай, над гэтай тэмай працаваць, што нейкую ідэю мусіць, калі не сфармуляваць нейкія там філосафы, мысляры, то яе павінны праспяваць музыкі. Умоўна кажучы, што яна павінна быць дзесьці, можа быць, закадавана ў якой-небудзь там песні, я не ведаю, там альбо народнай, альбо я не ведаю, там Барткевіча, там ці песняроў, ці Вольскага, там ці яшчэ каго-небудзь там Варашкевіча таго ж самага. У цябе ёсць такое ёсць песня, сказ песні, там ці яшчэ танец, твор мастацкі? Не ведаю, хоць што-нибудь, што табе падаецца, што вось гэта такая штосьці, можа быць, нават нацыянальная ідэя такая. Ніколі пра гэта не задумвалася, але вось першае, што спадае на думку, гэта фактычна гімн БНР. Мне здаецца, у ім вельмі добра сфармулявана вось гэтая прага і здольнасць да таго, каб браць лёс у свае рукі і змагацца за свой лёс власнаруч. Ведаеш, я калі спытаў у Тані Заміроўскай, ці ёсць на яе погляд у якой-небудзь там песні сфармуляваная нацыянальная ідэя, яна кажа, я калі пра гэта думаю, мне адразу прыходзяць словы з даўняй песні НРМ. У нашым мястэчку восень, і прыхадні розныя лазяць па хатах, тыцкаюць пальцамі ў сала і наводзяць свае парадкі. То есть я так чакаў, што ты, можа быць, таксама што-нибудь такое раз выцепіш, што можа быць нам не на відавоку, а яно оказывается вот так. Ведаеш, не магу так зараз табе сходу сказаць. Адзінае, што вось калі я зараз ехала ў цягніку да цябе, мне прыгадаўся мой апошні прыезд у Менск, гэта было яшчэ да 20-го году, і я памятаю, што я ехала ў аўтобусе ў аэрапорт Мінск-2, які яшчэ на той момант працаваў, і ў мяне ў навушніках на рэпіце грала песня «Бывай» Вольскага. І вось здавалася, у 19-м годзе нішто не абяцала быць трагічным, не здавалася, што до наступнай сустрэчы пройдзе пару стагоддзяў, але вось я памятаю, што я ехала ў аўтобусе, і гэтая песня чамусьці мне здавалася вельмі трапнай. І па выніку так і атрымалася. Але я вельмі спадзяюся, што не пару стагоддзяў пройдзе да наступнай сустрэчы, што мы даволі хутка зможам вярнуцца. Але, канечне, мой аптымізм як бы з кожным годам усё больш разбіваецца аб рэчаіснасць. І там. Ведаеш, ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што час как бы адцягваецца, і ўжо ў нас іншае бачанне таго, калі, як, на якіх умовах там мы вернемся і зможам вярнуць сабе сваю краіну, але тым не менш, ці то гэта было, што вот у наступным годзе абавязкова, ці то зараз можа праз 5 гадоў, там, ці там праз 7 гадоў, але ўсё адно я чую, але гэта будзе вялікае свята, якое мы адзначым вялізным канцэртам альбо на стадыёне, альбо на плошчы незалежнасці. Гэта, безумоўна, вельмі прыгожа, я вельмі хачу, каб так яно і было. Прычым гэта казалі усе, пачынаючы ад рокераў, працягваючы там Казіміроўскай, ці там, скажем, дырыжорамі тэатра, оперы і балета. Але я так думаю, вельмі шмат мы спрачаліся на тэму таго падзелу, які ёсць зараз паміж беларусамі. І Аліяр Бахарэвіч мне сказаў такую думку, калі я спытаўся, што ось
як нам аб'яднаць тых беларусаў, якія зараз падзеленыя па такой мяжы на тых, хто біў і на тых, каго білі. Ён кажа, не, самая вялікая мяжа это на тых, хто з'ехаў і на тых, хто застаўся. І не факт, што калі мы захочам вярнуцца, ці калі мы прыедзем, вот так вот мы, напрыклад, з табой такія: вось, беларусы, мы вам тут сфармулявалі нацыянальную ідэю, глядзіце, якая якая прыгожая, бярыце. Знаеце што? Дзе фармулявалі? Туды валіце. І как бы там вот свае нацыянальныя ідэі, вот паведнасці з імі, там што хочаце, то і рабіце. Так і з гэтым канцэртам. Маўляў, калі там нейкія змены з рухі і адбудуцца, нам могуць сказаць, ведаеце што? Сваімі там вольскімі, там, я не ведаю, кім там, памідоравымі і ўсімі астатнімі, вы там вот сядзіце, давайте там що, а у нас тут как бы сваё ёсць, і как бы мы тут без вас. Вот это без вас. Наколькі яно, на твой погляд, магчымае, непазбежнае і ці чакаць яго? Я гэтую сітуацыю бачу трошку па-іншаму. То бок пра гэты падзел, пра тое, што тыя, хто з'ехалі, тыя, хто засталіся, я абсалютна згодна, ён існуе, але мне здаецца, ён існуе не ў кантэксце таго, што тыя, хто засталіся, ненавідзяць ці пагарджаюць тымі, хто з'ехаў. Тут хутчэй размова пра тое, што тыя, хто з'ехаў, жывуць збольшага у дэмакратычных краінах. Спакойна ходзяць сабе на беларускія, украінскія, грузінскія дэманстрацыі, пішуць свае пасты ў фэйсбучках, так, посцяць фотачкі, займаюцца штодзённым жыццём в дэмакратычнай краіне, без страху рэпрэсій. То бок так, ёсць праблема з пашпартамі, якія хутка скончацца і гэтак далей, але гэта не того ўзроўню праблема, як калі ты жывеш у паліцэйскай краіне, ідзе кожны дзень з табой штосьці можа здарыцца абсалютна жахлівае. І вось мне якраз такі здаецца, што гэты падзел не пра тое, што хтосьці, якаясь група нейкую іншую ненавідзіць, а пра тое, што праблемы, якія мы маем, і рэчаіснасці, у якіх мы жывем, яны трошку адрозніваюцца. І ў гэтым кантэксце я маю два меркаванні. Адно пазітыўнае і адно негатыўнае. Пачнем, напэўна, з негатыўнага. Бо з'ехала вельмі шмат. Статыстыкі дакладна няма, але размова ідзе пра 500 000, магчыма, нават пра 1 000 000 людзей, якія з'ехалі з Беларусі. І каб з'ехаць, трэба мець на гэта здольнасці. Трэба мець адпаведны ўзровень адукацыі, адпаведны ўзровень працоўнага досведу ці гатоўнасць працаваць. То бок трэба мець магчымасць інтэгравацца ў грамадства, у якое ты з'язджаеш. То бок з'ехалі людзі, здольныя працаваць, з'ехалі людзі, здольныя ствараць. І калі яны з'язджалі, яны, напэўна, спадзяваліся, што гэта на паўгады-год, і далі будзе ўсё ў парадку. Але рэчаіснасць склалася так, што вось ужо 5-й год хтосьці з нас у эміграцыі знаходзіцца. І калі ты 5 гадоў жывеш дзесьці за мяжою, твае дзеці ідуць у нямецкую школу, так? Ты сам працуеш на нямецкай фірме. Ты раптам разумееш, што здымаць кватэру дарагавата, лягчэй взяць іпатэку і выплачваць гэтую іпатэку. Так? І вось калі ты, нягледзячы на тое, што ты вельмі прабеларуска накіраваны, і ты з'язджаў не добраахвотна, а таму, што ты хацеў проста абараніць сябе сваю сям'ю. Так? Але калі ты 5 гадоў міма волі пускаеш карані, і калі раптам вось зараз мур рухне і ўсім можна будзе вяртацца, вось пытанне ў тым, ці вось у гэтых здольных людзей, якія з'ехалі, хопіць моцы яшчэ раз выдзіраць сваё жыццё з коранем і вяртацца ў Беларусь. Прычым вяртанне ў Беларусь будзе не ў Беларусь варыянту 2019 года з гэтым IT-парадізам, так, у сярэдзіне Менску. Гэта будзе вяртанне ў разбураную краіну. Гэта будзе вяртанне ў разбураную краіну, у якой эканоміка, не будзем выражацца, да? Але у якой эканоміка не ў найлепшым стане, у якой прамысловасць не працуе, так, у сфера паслуг такая сабе. Я не хочу сказаць, што ў Беларусі зараз абсалютнае балота і там нічога не расце, так, выпаленая зямля і гэтак далей. Там працуюць надалі бізнесы, але яны працуюць не так, як яны б маглі, так? І адпаведна вяртацца ў Беларусь гэта будзе зусім іншая гісторыя, чым просто вярнуцца ў Беларусь 2019 году. Вось, і ў мяне пытанне, колькі людзей мы згубім проста праз тое, што іх не будзе маральных рэсурсаў яшчэ раз пад корань падцякаць сваё жыццё ў адной краіне, вяртацца ў Беларусь, якая ўжо не тая Беларусь, якую ты ведаў. Вось гэта маё негатыўнае меркаванне на тэму эміграцыі, таму што ў мяне ёсць страх, што мы згубілі вялікую колькасць, цэлае пакаленне фактычна вельмі здольных і таленавітых людзей, і не ўсе з іх вернуцца. Гэта, канешне, не расстралянае адраджэнне, так? Гэты людзі жывыя на вялікае шчасце. Але
ці будуць яны працаваць на беларускай ніве, прабачце за мой пафас, далёка не факт. Пры гэтым у мяне ўсе пазітыўныя меркаванні на гэтую тэму. Вельмі шмат людзей з'ехала. І з'ехала яно ў цывілізаваныя дэмакратычныя краіны, у якіх вельмі развітыя інстытуцыі дзяржаўныя і недзяржаўныя. І многія людзі працуюць у гэтых дзяржаўных і недзяржаўных інстытуцыях. Хтосьці бярэ ўдзел у выбарах, хтосьці бачыць, як працуе самакіраванне, хтосьці бачыць, як проста арганізоўваюцца жыхары аднаго двара, каб штосьці ў сябе палепшыць. І прычым гэта адбываецца ў розных краінах. І вось калі мы сабе ўявім, што гэтыя людзі зараз убіраюць у сябе гэты досвед, ты best practice, так? Самакіраванне і, ў прынцыпе, узаемадзеянне з інстытуцыямі дзяржаўнымі і недзяржаўнымі па ўсёй Еўропе і, магчыма, там у паўночнай Амерыцы. І калі гэтыя людзі зараз вернуцца з гэтым усім багажом, то гэты досвед можна будзе вельмі добра інтэграваць у разбудаванне новай Беларусі. Вось гэта можна будзе выкарыстоўваць для таго, каб наладжваць працу з новымі беларускімі інстытуцыямі. Таму што канцэрт, канешне, будзе. Так, мы рухне, у нас будзе аграменны канцэрт з усімі нашымі хедлайнерамі. Все будзе класна, але канцэрт скончыцца. І зранку мы прачнемся, і нам трэба будзе прыбіраць вось гэты пляц, на якім гэты канцэрт быў, а далей нам трэба будзе будаваць інстытуцыі, нам трэба будзе будаваць камунікацыю паміж сабою, нам трэба будзе думаць, у якім накірунку ісці і як нам пра гэта дамаўляцца. І працы будзе вельмі-вельмі шмат. Але, шчыра кажучы, я вельмі рада буду, калі гэтая праца адбудзецца і калі ў нас будзе магчымасць гэтай працай займацца. Таму што фактычна дзеля гэтага мы ўсе тут і апынуліся, да? І як бы таму, што мы гэтага і хацелі, фактычна. Але глядзі, калі мы гаворым пра творцаў, давай пра музыкаў, пра музыку, якая вот бліжэй, вот, можа быць, нам з табой з гэтым накірунку. Ўсё ж такі эміграцыя – гэта вельмі цяжкая справа. Не ўсе застануцца ў творчасці. Хтосьці вымушаны будзе сысці, а тыя, хто застануцца, яны будуць інтэгравацца ў сусветныя музычныя вось гэтыя ўсе працэсы. Мне ўжо зараз вот наши металісты там дым на лотва пішуць: у нас тут цэлы паляк з'явіўся ў складзе гурта, сапраўдны, настояшчы. Іншыя таксама неяк змяняюцца. Я гляжу, як Ірдарат мяняецца, як там іншыя гурты. Калі праз пэўную частку гадоў два моманта. Па-першае, шэраг тых, хто з'ехаў у свой час да моманту, так бы мовіць, перамогі, яны ў якасці творцы можа і не застануцца. Другія, наколькі яны ўжо беларускімі творцамі будуць, уключыўшыся у сусветныя, несусветныя, ну, скажем, тут у мясцовыя, там, у еўрапейскія музычныя працэсы, з аднаго боку, а з другого боку, прыедуць, это для нас яны тут зоркі. Наколькі яны будуць зоркамі і ўвогуле ці будуць пра іх ведаць праз 5 гадоў у Беларусі новае пакаленне? Залежыць ад таго, наколькі добра мы будзем весці камунікацыйныя кампаніі ў інтэрнэце, таму што, на шчасце, інтэрнэт у Беларусі яшчэ працуе. Але тое, што ты акрэсліў, так, ёсць людзі, якія займаліся не толькі музыкай, да пераезду свайго. Напрыклад, яны былі айцішнікамі і металістамі, умоўна скажам. І пераехаўшы ў іншую краіну, яны пакінулі толькі адну сваю пастасю, гэта айцішнік. Такое ёсць. А калі размаўляць пра музыку, які ўсё ж такі працягваюць займацца музыкай, то мне здаецца, што якраз такі арыентаванне на сусветныя тренды, інтэграванне сусветных трендаў ва ўласную творчасць, гэта якраз такі слушны шлях. Таму што тваю беларускасць выкараніць амаль немагчыма. Ну, толькі калі ты спяваеш пад фанеру па-расейску, тады як бы, ну, прабач, да? Але калі ты ствараеш аўтэнтычны прадукт, то ты фактычна проста сваім існаваннем ужо транслюеш беларускасць у гэты прадукт. Асабліва, калі ён яшчэ інтэгруе нейкія фальклорныя матывы, ці нейкія адсылкі да беларускай традыцыйнай культуры, ці калі гэта проста мова, ці нейкія мелодыі. Гэта ўжо стварае беларускасць прадукту. Вось, я памятаю, была на прадмове, і здаецца, Андрэй Хаданович гэта казаў, што вось калі чытаеш скандынаўскую літаратуру, нават у перакладзе, адразу бачыш, што яна скандынаўская. Ну, таму што вось яны нейкія іншыя. Вось неяк яны па-іншаму пішуць, іншыя метафоры падбіраюць. І вось нават у перакладзе адчуваецца, што гэта скандынаў. Ну, вось мне здаецца, беларуская музыка будзе прыблізна тое самае.
То бок калі нават яна па-перша, не калі яна будзе інтэграваная, яна ўжо добра інтэграваная ў сусветны кантэкст. І чым больш яна будзе ўбіраць у сябе сусветных трендаў, тым лепш для яе, бо тады яна будзе знаходзіць больш шырокае кола слухачоў, але пры гэтым беларуская яна будзе заставацца на 100%. Я ў гэтым упэўнена. Калі яна будзе заставацца аўтэнтычнай, таму што калі пачнецца вось гэтае капіяванне і намаганне проста як бы паўтарыць пад капірку штосьці, што было створана іншымі, гэта, канечне, іншая размова. Але такая музыка не жыве, яна мертванароджаная. Давай на завяршэнне некалькі такіх бліц кароткі. Вот глядзі, зараз здавалася б, у нас тут глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, сусвет вось тут на выцягнуў руку, і у цябе можа быць там які-небудзь твой калега у Бангладеш бліжэй, чым сусед па лесвічнай пляцоўцы, таму што ты з ім пастаянна на сувязі. І ў гэтых умовах мы тут разважаем пра вяртанне, адраджэнне, там ці яшчэ што-небудзь, нейкіх нацыянальных, нейкіх вось гістарычных, культурных там і ўсё каштоўнасцяў. Прыгожа, там добра, каштоўнасці, але увесь свет тут, как бы так сказать, аб'ядноўваецца, глобалізуецца, а мы такія, а тут у нас мова, а тут у нас гісторыя, а тут у нас традыцыі, а тут у нас культура, усё по-беларуску, вы там у космос лётаеце, а мы тут вот за мурамі, но зато у нас тут усё по-беларуску, нацыянальна, свядома, аўтэнтычненька. Слухай, будзе не бліц. У мяне ёсць пра што на гэтую тэму сказаць. Па-першае, глобалізацыя, тренд на глобалізацыю існуе, вядома ж, але калі мы паглядзім тое, што адбываецца ў еўрапейскіх парламентаў апошнім часам, то мы бачым багата еўраскептыкаў, якія тыпу не трэба нам аб'яднаная Еўропа, давайце-ка зноў будаваць вялікую Італію, умоўна скажам. Гэта, канечне, катастрафічна для еўразвязу, для еўрапейскіх каштоўнасцяў, не пра гэта размова, але пра тое, што ў многіх грамадствах з'яўляецца у маленькіх пакуль што колькасцях, але запыт на якраз такі адасабленне. Не на вось гэтае зліццё ў адзіным экстазе, а на адасабленне. Ну добра, у іх-то ёсць свае краіны, а нам што? А нам... І вось аднойчы адзін мой знаёмы, які не беларус, запытаўся мяне: "Вось, Хрысціна, глядзі, я не разумею. Ты ж, здаецца, такіх больш левых поглядаў, так? Але пры гэтым беларуская нацыяналістка. Гэта ж не супадае. Так же не можа быць. Як ты гэта сабе тлумачыш?" І я нават думаць пра гэта не мусіла, таму што для мяне было абсалютна відавочна, што беларускі нацыяналізм, ён жа па сутнасці сваёй вельмі лева-ліберальны. Таму што, так, окей, у кожным грамадстве ёсць вось гэтая статыстычная похібка ідыётаў, якія лічаць, што вось мая нацыя, вось яна-то найлепшая, а ўсе астатнія гэта унтэрменшы. Але іх няшмат, так? Беларускія нацыяналісты, на мой погляд, гэта якраз такі людзі, якія не сцвярджаюць пра тое, што беларуская нацыя лепшая за іншых. Ці беларусы у чымсьці больш, не ведаю, разумныя, здольныя, прыгожыя, здаровыя і гэтак далей, чым іншыя нацыі. Беларускі нацыяналізм гэта змаганне за сваё, гэта адстойванне магчымасці жыць так, як ты хочаш, у тым кантэксце, у якім ты хочаш. І гэта фактычна тое самае, як ЛГБТ-супольнасць адстойвае свае інтарэсы на тое, каб жыць так, як ты хочаш. Гэта як феміністкі адстойваюць сваё жаданне жыць так, як ты хочаш, незалежна таго, якога ты полу і гендеру, так? І фактычна беларускае адстойванне сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці гэта абарона сябе ад вось гэтых права імперскіх амбіцый суседзяў. І ў гэтым кантэксце беларускі нацыяналізм, ён не ізаляцыйны. Ён якраз такі тыпу, пакіньце нам, мы будзем дбаць пра свае, але пры гэтым як бы беларусы ўжо па змоўчанні вельмі адкрытыя. Так склалася гістарычна, і так было заўжды. Я спадзяюся, добра патлумачыла сваю думку, зразумела, што я маю на ўвазе, і вось гэты парадокс беларускага нацыяналізму, я яго вельмі добра адчуваю. Я думаю, многія людзі, якія вось жывуць у беларускім кантэксце, гэта таксама адчуваюць, што як бы беларускі нацыяналізм не пра тое, што мы лепшыя за іншых. Беларускі нацыяналізм у тое, што пакіньце нас у спакоі, так? Дайце нам жыць так, як мы хочам. Аднойчы Лесь Подервянскі, такі украінскі літаратар, я не ведаю, ці ты пра яго чуў, ці нашы слухачы пра яго чулі, ён пісаў суржом з вельмі вялікай колькасцю мату, калісьці там, мне здаецца, год 10 таму яго на нейкім інтэрв'ю запыталіся: "А сфармулюйце нам, калі ласка, украінскую нацыянальную ідзею". На што ён адказаў? Мацюгацца можна? Да. "Від'ебіться від нас".
І вось мне тады так падалося, што то ён яшчэ заадно і беларускую нацыянальную ідэю сфармуляваў как-то вельмі ўдала. Вось. І Ну, это яна не лаялася матам, яна цытавала просто класіка украінскай думкі філасофскай. Дарэчы, да, яна вельмі добрая думка, прычым я не ведаю, наколькі, скажем, там Леслі Найт чытаў вось узгаданага Леся Подрывянскага. да Падрывянскага, але фактычна у сваёй нашай размове ён сфармуляваў тую ж самую вось думку, што наша так беларусы жывуць у адпаведнасці з такой ідэяй, наколькі яна нацыянальнае пытанне, конечно, але з ідэяй дайце нам жыць свабодна, отваліце ад нас. Як ты літаратурна сфармуляваў гэта, нават у друк можна пускаць Да. без зорачак. Добра, дзяржаўная мова, якая і колькі? Адна беларуская. Сімвалы. Пагоня БЧБ. Дзяржаўны лад, гэта краіна, рэспубліка, рэспубліка, прэзідэнцкая краіна, што там, я не ведаю, монархія, анархія, вялікае княства. Парламенцкая рэспубліка. Чаму? Таму што прэзідэнцкай рэспублікі мы ўжо наеліся. Яшчэ скажы, што слова прэзідэнт забараніць ужываць у беларускай мове. Забараніць не, але пісаць з маленькай літары было б някепска. А калі гэта прэзідэнтка? О, тады можна падумаць. Падумаць можна было бы. Добра, давай на завяршэнне ўсё ж такі яшчэ раз с улікам прамоўленага, праасэнсаванага нацыянальная ідэя ад Хрысціны Драпей. Вучыць як? Нацыянальная ідэя ад усяго беларускага народу, усіх генерацый, які жылі да нас. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй вялікі. Хрысціна, вось гэты невялічкі падаруначак ад Еўрарадыё, праграмы «Ідэя X» і ад мяне асабіста. Мама мія. Ад Беларусі дазор, правильно? Праз Беларусь дазор. Шчыры дзякуй. Дзякуй вялікі. Хрысціна Драпей, арт-менеджерка, ну і гэтак далей, карацей кажучы, нацыянальная ідэя. Жыве Беларусь, класіка наша ўсё. Жыве вечна.